стане до супольности святых у небе пред тобою, Паном, гучно заспеваем разом. Аллилуйя, аллилуйя, Бога славьте, аллилуйя. У небе пред тобою, Паном, гучно заспеваем разом. Аллилуйя, аллилуйя, Бога славьте, аллилуйя. Христос Пан, повставши з гробу, аллилуйя, аллилуйя, радость дав своєму народу, аллилуйя, аллилуйя, дав життя давання, аллилуйя, аллилуйя, діля грешних ратовання, аллилуйя, аллилуйя. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Обвящайте радостную новину, обвящайте аж до краю земли. Пан вызволил народ свой. Аллилуйя. Дорогі брати і сестри, словами гэтай антифону з книги пророка Ісаї розпочинаємо сьогоднішню недільну Евхаристію. Переживаємо 6-ю Великодную неделю. Протягивается час особливой радости, переживания нашего воскресения Иисуса Христа. Радости з перемоги Христа, з того, що, як каже эта антифона, Пан визволив нас з неволі темри, з неволі греха і злого духа і відчинив перед нами брами небесного володарства. Дав можливість нам увійти у дом нашого небесного Отця, де Христос для кожного з нас підрихтував місце. На початку Евхаристії завжди представимо Пану Богу наші інтенції, наші подяки, просьби, які носимо у своїх серцях і з якими сьогодні приходимо до Христового алтаря. Я подчас гэтай святой мши буду молиться у інтенції померлих за святою пам'ять Дануту Макевич і Марію Шиманович, випрошуючи милосердного Бога, каб пробачив їх усі грехи і прийняв у своє небесне володарство. Так само сьогодні перша годовина біскупського посвячення нашого ксяндза біскупа Владимира захвачує до молитви у його інтенції. Теперь перепросим Бога за наши грехи, как бы могли годно скласти эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами.
Хвала на вишенях Богу. А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сядешь праворучайца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Усемогутный Боже, ученика пугатой радостные дни мы усім сердцем прославляли у воскреслого Збавцу. Нехай пасхальная таємниця, якою ми тепер ушановуємо, завсюди проявляється во всіх наших учинках і справах. Праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і владарить в єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги «Діянь апостолів». У ті дні некоторые з тих, хто прийшов з Юдеї, вчили братов: «Коли не будете обрезаны паводле звычаю Моисея, не зможете быць збаўленымі». Калі распачалася немалая спрэчка і змаганне Паўла і Барнабы, з імі было вырашана, што Павел і Барнаба і некаторыя іншыя з іх пойдуць у гэтай справе да апосталаў і старэйшых у Іерусаліме. Апосталы і старэйшыя разам з усім касцёлам, выбраўшы сярод сябе Юду, званага Барсабам, і сілу мужоў, якія былі першымі сярод братоў, пастанавілі паслаць іх у Антыёхію з Паўлам і Барнабаю, і праз іх выслалі такі ліст: «Апосталы і старэйшыя браты вітаюць братоў язычніцкага паходжання у іх Антыёхіі, Сірыі і Кілікіі. Мы пачулі, што некаторыя з нас адправіліся без нашага даручэння і устрывожылі вас словам, пахіснуўшы вашыя душы. Таму мы згодна пастанавілі выбраць мужоў і паслаць іх да вас з нашымі умілаванымі Барнабам і Паўлам, людзьмі, якія даць жыццё сваё дзеля імя Пана нашага Езуса Хрыста. Святы і мы пастанавілі не складаць на вас болей ніякага цяжару, акрамя таго, задушана і ад распусты. Калі будзеце устрымлівацца ад гэтага, добра зрабіце, бывайце здаровы». Гэта Слова Божие. Нехай усі народи славять Тебе, Боже. Нехай усі народи славять Тебе, Боже. Нехай Бог змилует
над нами благословить нас. Нехай зазяє обличчя Його над нами, каб на землі ми спознали Ягоную дорогу, і ж усіми народами Його збавлення. Нехай усі народи славять Тебе, Боже. Нехай веселятся и радуются все племены, бо Ты судишь народы поводле правды, и племенами на земле керуешь. Нехай усе народы славят Тебе, Боже. Нехай славят Тебе народы, Боже. Нехай славят Тебе народы усе. Нехай Бог нас благословляет. Нехай боятся Его все межи земли. Нехай усе народы славят Тебе, Боже. Читання книги Апокаліпса святого Яна. «И вознес меня у захопления анёл на великую и высокую гору, и показал мне святый город Иерусалим, який сыходзіў з неба ад Бога і меў Божую славу. Зяне ягонае падобнае да каштоўнага, быццам яшма, каменя, чыстага як крышталь. Меў ён мур вялікі і высокі, меў 12 брамаў, а на брамах 12 анёлаў, і напісаныя імёны 12 пакаленняў сыноў Ізраіля. Усходу 3 брамы, і з поўначы 3 брамы, і з поўдня 3 брамы, і з захаду 3 брамы. І мур горада меў 12 падмуркаў, а на іх 12 імёнаў 12 апосталаў ягняці. А святыні ў ім я не бачыў, бо святыня ягона — гэта Пан Бог усемагутны і ягне. І гораду не патрэбна ні сонца, ні месяц, каб яму свяцілі, бо слава Божая свяціла яго, а светам ягоны ягнё. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя. Хто любить мене, той заховує слово моє, каже Пан, і полюбить того Отец мой, і прийдем до Його. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія поводле Яна. Хвала Тобі, Пане. У той час Єзус сказав своїм вучням: «Калі хто любить мяне, той заховує слово моє, і полюбить того Отец мой, і прийдем до Його, і зробим жиллё у Його. Хто не любить мяне, той не заховує слов моїх. А слово, якое ви чуєте, не моє, але Отца, який послав мене. Я сказав вам гэта, будучи з вами, а сутяшальник, Дух Святый, якого Отец пошле ў імя моє, навучить вас усяму і нагадає вам про все, що я сказав вам. Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Не так, як дає свет, я даю вам. Нехай не тревожится серце ваше і не боится. Ви чули, що я сказав вам, одыходжу і прийду до вас. Коли б ви мене любили, то радовалися б, що я йду до Отца,
бо Айцец мой больше за мяне. І цяпер я сказаў вам, перш чым гэта станецца, каб вы паверылі, калі гэта адбудзецца. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Милованы Христе Пану, дорогие браты и сестры, працягваецца великодны перыяд, час нашага разважання над уваскрасеннем, над справай збаўлення, якую даканаў Езус Христус. І у нядзелі великоднага перыяду, асабліва апошнія нядзелі, літургія слова у Евангелі прадстаўляе нам урывак з Евангелія паводле святога Яна, з развітальнай прамовы Езуса Хрыста, якая адбылася падчас апошняй вячэры. Езус Христус, звяртаючыся да сваіх вучняў, да апосталаў, як бы рыхтаваў іх да тых падзей, якія павінны былі ў хуткім часе адбыцца. Найперш да таго, што ён будзе замучаны, прыбіты да крыжа і памрэ на гэтым крыжы. Рыхтаваў да ўваскрасення і таксама да таго, што будзе пазней, пасля Пасхі, пасля таго, як ён вернецца да свайго Айца. І, дарагія браты і сёстры, менавіта таму гэтыя словы таксама моцна датычаць кожнага з нас. Таму што мы цяпер ужывем у час, калі фізычна Езус Христус не прысутнічае сярод нас. Так, ён прысутнічае таксама і сакраментальна у Еўхарыстыі, але мы не бачым Езуса Хрыста ў ягоным целе. І Езус цяпер у наш час, так як і абяцаў, дзейнічае менавіта праз абяцанага Духа Святога. І сённяшні ўрывак Евангелля зноў вяртаецца да адной з самых галоўных тэмаў, менавіта да любові. Бо менавіта любоў – гэта такі своеасаблівы ключ, які, можна сказаць, раскрывае ўсю сутнасць Божага аб'яўлення, ўсяго навучання Езуса Хрыста. Сёння Езус Христус кажа: «Калі хто любіць мяне, той захоўвае слова маё». І, дарагія браты і сёстры, гэтымі словамі Езус як бы падкрэслівае і нагадвае нам, што сапраўдная любоў – гэта не проста словы, гэта не проста якіясьці эмоцыі ці пачуцці, нават вельмі прыгожыя. Але сапраўдная любоў павінна праяўляцца ў канкрэтных дзеяннях, у канкрэтных паводзінах, бо інакш гэта будзе любоў несапраўдная. І Езус кажа, у чым яна павінна праяўляцца: у захоўванні Яго слова, у спаўненні Яго навукі, Яго запаведзяў. Дарагія браты і сёстры, калі мы яшчэ раз уважліва паглядзім на гэтыя словы Езуса Хрыста, то так сапраўды гэтыя словы можна разумець двума рознымі спосабамі. Езус кажа: «Калі хто любіць мяне, той захоўвае слова маё, а хто не любіць мяне, той не захоўвае слоў маіх». І з аднаго боку гэтыя словы як бы гавораць нам аб тым, што спаўненне Божых запаведзяў, жыццё згодна з Евангеллем, згодна з навукай Езуса Хрыста, згодна з Яго словам, як бы з'яўляецца доказам нашай любові да Бога. Калі мы захоўваем запаведзі, калі жывем згодна з Евангеллем, то мы праз гэта паказваем сваю любоў да Езуса Хрыста. Паказваем, што наша сувязь з ім сапраўдная. Але таксама гэтыя словы можна зразумець і ў іншы спосаб. Езус кажа: «Калі хто любіць мяне, той захоўвае слова маё». Дарагія браты і сёстры, як бы таксама гэтыя словы могуць нагадваць нам аб тым, што выкананне Божай навукі, Божых запаведзяў магчыма сапраўды толькі тады, калі мы будзем мець любоў да Бога, любоў да Езуса Хрыста.
Навіта ў гэтым розніца. У першым выпадку наше захаванне Божых запаведзей і жыццё паводле Евангелія з'яўляецца доказам любові, але з іншага боку, толькі маючы любоў, мы зможам жыць згодна з Евангеліем. Толькі маючы любоў да Бога, мы зможам выконваць запаведзі. Бо інакш гэтае спаўненне Божых запаведзяў, калі яны не будуць мець у сабе любові да Бога, застануцца пустымі. І тады ўсё нашае рэлігійнае жыццё, нашы рэлігійныя практыкі так сапраўды губляюць сэнс. Тады чалавек можа стацца падобным да фарысея, бо яны таксама вялі прыкладнае жыццё рэлігійнае. Яны вельмі шмат маліліся, спаўнялі ўсе запаведзі, захоўвалі посты, складалі ўсе належныя ахвяры, але Езус Христус вельмі часта крытыкаваў іх, кажучы, што так, вы спаўняеце ўсё гэта, але няма ў вас у сэрцы любові да Бога, і таму усе гэтыя практыкі губляюць усялякі сэнс. І, дарагія браты і сёстры, пра гэта мы павінны таксама памятаць, што менавіта любоў да Бога робіць нас здольнымі жыць згодна з Евангеліем, робіць нас здольнымі заставацца вернымі Богу, надае сэнс увогуле нашай паслухмянасці Богу, жыццю згодна з запаведзямі. Бо інакш гэтае жыццё, згодна з запаведзямі, выкананне гэтых запаведзяў становіцца папросту пустым і халодным, звычайным такім павярхоўным фармалізмам. І ў ім няма сапраўднай еднасці і лучнасці з Езусам Христом. Браты і сёстры, далей Езус Христус кажа пра Духа Святога. Суцяшальнік, Дух Святы, якога Айцец пашле ў імя маё, навучыць вас усяму і нагадае вам пра ўсё, што я сказаў вам. Браты і сёстры, з аднаго боку, гэтае абяцанне, спасланне Духа Святога таксама і нас рыхтуе да урачыстасці, якую будзем перажываць праз 2 тыдні, урачыстасці спаслання Духа Святога. Але, дарагія браты і сёстры, гэтыя словы яшчэ раз нагадваюць нам аб тым, што мы павінны памятаць і ўсведамляць сабе прысутнасць Духа Святога ў жыцці Касцёла і ў нашым таксама асабістым жыцці. Духа, які менавіта працягвае гэтую місію Езуса Христа, Духа Святого, праз які Езус Христус дзейнічае сёння ў Касцёле, але таксама і ў нас. Духа Святого, да якога мы можам звяртацца аб дапамозе, асабліва ў складаныя моманты, калі часам, можа, губляемся ў жыцці. Звяртацца да Духа Святога аб патрэбных дарах, хаця б такіх дарах важных, як мудрасці, разума чи рады. Звяртацца аб дапамозе і быць адкрытым на яго дзеянне, прыслухоўвацца да таго, што Дух Святы нам кажа. І, дарагія браты і сёстры, мы жывем у Касцёле у эпосе Духа Святога, таму што менавіта сёння Бог, Айцец і Езус Христус дзейнічае праз Духа Святога. Дзякуючы моцу Духа Святога здзяйсняюцца ўсе сакраменты, праз якія мы атрымоўваем Божую ласку, якая нас перамяняе. Менавіта Дух Святы нас асвячае, напаўняе наша сэрцы гэтай ласкай. І таксама, дарагія браты і сёстры, менавіта Дух Святы дапамагае нам выконваць гэтую галоўную запаведь Езуса Христа, запаведь любові да Бога і да бліжняга у розных сітуацыях і абставінах нашага жыцця. Дух Святы нас асвячае, Ён чыніць нас дзецьмі Божымі і таксама дае гэтае Божае жыццё ў нашае сэрца. І, дарагія браты і сёстры, менавіта дзякуючы адкрытасці на Духа Святога, на яго дзеянне, мы можам вырашаць розныя праблемы ў нашым жыцці. І прыкладам гэтага з'яўляецца сёння першае чытанне, калі узнікла спрэчка ў Касцёле паміж апосталамі і Паўлам і Барнабам, то менавіта адкрыўшыся на дзеянні Духа Святога, яны знайшлі вырашэнне гэтаму пытанню. А з іншага боку, зноў жа, гісторыя з дзеяў апосталаў, гэтае першае чытанне, гаворыць нам аб тым, што імкненне жыць у Божай любові, згодна з запаведзю Хрыста, не азначае, што не будзе ніякіх праблем, не будзе ніякіх канфліктаў. На жаль,
на працягу гісторыі, таксама сёння мы становімся сведкамі такіх канфліктаў, калі нават цэлыя народы, якія лічаць і называюць сябе хрысціянскімі, канфліктуюць паміж сабою. І менавіта таму, дарагія браты і сёстры, далей Езус Христос сёння заклікае да супакою і кажа пра супакой. Супакой мой даю вам, супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам, кажа Езус Христос. І, дарагія браты і сёстры, далей таксама вельмі важныя словы. Не так, як дае свет, я вам даю, кажа Езус. Дарагія браты і сёстры, калі мы чуем слова супакой, то перш за ўсё, вядома, думаем аб супакой ва ўсім свеце, што супакой гэта значыць устрыманне ўсіх войнаў, розных канфліктаў і гэтак далей. Але Езус кажа пра іншы супакой. Таксама папа Леў XIV гэта падкрэслівае ў сваіх прамовах ужо самага пачатку свайго пантыфікату, што сапраўдны супакой можа даць толькі Христос, бо той супакой, які чалавек спрабуе даць іншаму. Гэты супакой вельмі часта збудаваны проста на жаданне атрымаць якуюсьці карысць, выкарыстаць іншага чалавека. А супакой Христовы менавіта сваім фундаментам мае любоў. Супакой Христовы гэта не проста адсутнасць якіхсьці войнаў ці іншых канфліктаў, але супакой у сэрцы чалавека, якое напоўнена Божай любоўю. І зноў жа, далей Езус Христос далей тлумачыць, што значыць мець супакой у сэрцы. Няхай не трывожыцца сэрца ваша і не баіцца. Менавіта такі павінен быць супакой у нашым сэрцы, не гледзячы ні на што, не гледзячы на ўсё тое, што адбываецца вакол нас. Мы павінны не трывожыцца і мець гэты супакой, таму што ведаць, павінны памятаць аб тым, што Бог, наш найлепшы Айцец, Ён нас любіць, Ён хоча для нас добра і з любога нават найгоршага зла можа вывесці штосьці добрае. Дарагія браты і сёстры, Езус не абяцае жыццё без цяжкасцяў, без розных праблем, але абяцае, што ў гэтых праблемах і ў гэтых цяжкасцях Ён будзе разам з намі і прывядзе нас да чагосьці карыснага. І сам Езус Христос паказаў гэтаму прыклад, бо ягоная смерць на крыжы не была чымсьці добрым. Гэта было жудаснае забойства, несправядлівае, можна сказаць, поўнае зло. Аднак з гэтага вялікага зла Бог вывеў добро, вывеў збаўленне для кожнага чалавека. І такім жа чынам Бог хоча дзейнічаць у нашым жыцці, але чакае, каб мы Яму даверыліся, каб дазволілі Яму дзейнічаць і весці нас праз нашае жыццё. Дарагія браты і сёстры, Христовы супакой, які Ён дае нам, менавіта заснаваны на тым, як гэта тлумачыць таксама святы Павел у сваім пасланні да рымлянаў, калі кажа, што ўсё служыць на карысць тым, хто любіць Бога. Калі ёсць любоў Божая ў сэрцы, то нават складаныя сітуацыі, якіясьці цяжкасці могуць прыносіць нам карысць. Але ўмовай зноў жа таруся з'яўляецца любоў да Бога, любоў Божая ў нашым сэрцы. І далей зноў жа святы Павел у іншым месцы паслання да рымлянаў кажа, што нішто не можа нас адлучыць ад любові Божай, якая ёсць у Христе. Ніхто і нішто не можа перашкодзіць нам жыць у гэтай любові і мець гэты супакой у сэрцы, калі толькі мы самі гэтую любоў Божую не адкінем, калі мы толькі самі не адвернемся ад Хрыста. Таму, дарагія браты і сёстры, няхай гэтае абяцанне Езуса Хрыста напаўняе нас надзеяй і напаўняе таксама імкненнем узрастаць у любові да Бога, якая праяўляецца ў нашай любові да бліжняга, каб разам з ім удзельнічаць у гэтай перамозе над злом, над ненавісцю, над грахом і над д'яблам. Разам з Езусам Христом так перамагаць таксама ў нашым жыцці, менавіта любоўю перамагаць усялякае зло і смерць. Амен. Веру ў адзінага Бога, Отца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога,
святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пастыраў касцёла, асабліва за нашага ксяндза біскупа Владзіміра, каб выконвалі сваю місію лучнасці са сваім панам і настаўнікам. Цябе просім. Молімся за кіраўнікоў дзяржаў, каб належным чынам ацэньвалі ролю касцёла ў выхаванні дзяцей і моладзі. Цябе просім. Молімся за людзей, якім не хапае людской любові, каб спазналі ў сваім жыцці любоў Хрыста Пана. Цябе просім. Молімся за моладзь, якая ў хуткім часе будзе здаваць экзамены, каб яна сумленна падрыхтавалася да іх. Цябе просім. Молімся за нашых блізкіх памерлых, асабліва за святой памяці Дануту Макевіч і Марыю Шыманович, каб міласэрны Бог прыняў іх у сваё нябеснае валадарства. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб Божае Слово было для нас крыніцаю моцы і святла ва ўсім нашым жыцці. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Всемагутны вечны Божа, выслухай нашыя малітвы, якія мы да Цябе ўзносім, і ўчыні, каб мы верна служылі Табе тут на зямлі і былі годныя глядаць Тваю хвалу ў вечнасці. Праз Хрыста, Пана нашага. З мёртвых паўстаў і сёння жыве, бляскам яснее ноч. Я не помру, я буду жить, Бог показал свою моць. Крыж — это брама Пана, можешь войсти праз яе. До алтара подыдзі ты и Бога прославляй. Крыж — это брама Пана, можешь войсти праз яе. До алтара подыдзі ты и Бога прославляй. Моліцеся, браты і сёстры, каб мою і вашу ахвяру прыняў Бог Отец усемагутны. Хай Нехай Пан Бог прийме прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, так саме само на на користь нам. Всього святому. Ойче Небесный, нехай знесут до Тебе наши молитвы и ахвяры, каб очищенные Твоею ласкою, мы стали годными удельничать у сакраментах Твоей великой любови, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан с вами, И с Духом Твоим угору сердце, узносим их до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавена, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христос быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Бо Ён няспынна ахвяруе сябе за нас і заступаецца за нас перад Табою,
як наш вечный оборонца. И он один раз принесенный во хвяру, уже больше не помирает, але после смерти крыжовой живе вечно. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа. А хоры ангелов разом с усими святыми спевают Тебе гимн хвалы, неспинно вскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успоминаючи смерть з мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя і келіх збавлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканал яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра Дануту і Марыю, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі дзелу ў жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, с Христом и в Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать: Ойче наш, который
Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до всяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи, и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, який живешь и владаришь на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословлений, покликаний на вечеру єгоною. Пані, я не вартий, каб ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і будь оздоровлена душа моя. Наш Пан хлеб небесный меж нами живе, и Он сумным надею и радость дает, покорно сходить для нас на алтарь, каб стать нам поживой, дает без удар, покорно сходить для нас на алтарь, каб стать нам поживой, дає себе удар. Наш Пан добрий пастир, притулок слабим, дає літостива у серці своїм, любов'ю святою лагодить нам боль, і сум роз'ясняє надії світлом. Наш Пан милосердный, Он любит свой люд, промень з неба шле у долину покут, шляхи человеку, каб тут освітлять, у серцях по небу тугу обуджать. Ты прими наши спевы, молитвы, Божий Сыне, Христе, да Тебе у знак пошаны хвалы, о, аллилуйя.
Помолимся. Усемогутный вечный Боже, Ты праз мертвых повстание Христа отразил нас до життя вечного. Помножь у нас плен пасхального сакраменту и умацуй хлебом збавление нашее сердце, праз Христа Пана нашего. Amen. Послухаем парафіяльныя аб'явы. Сёння 6-я велікодная нядзеля. Сёння прыпадае першы гадавіны біскупскага пасвячэння яго эксцэленцыі біскупа Владзіміра Гуляя. Молімся асаблівым чынам гэты дзень за пастыра нашай дыяцэзіі. Панядзелак, аўторак і серада, крыжовыя дні, то значыць дні малітвы перад урачыстасцю небаўшэсця Пана аб добрым ураджы голад. На гэтым тыдні ў чацвер адзначаем урачыстасць небаўшэсця Пана. Гэта абавязковая ўрачыстасць, а значыць, мы павінны ўстрымацца цяжкай неабавязковай працы і ўдзельнічаць у святой імшы. Таксама ў чацвер, як заўсёды, святая поўначы. Адарацца найсвяцейшы сакрамент, гадзіна эўхарыстычная працэсія. Таксама ў нядзелю распачнем чэрвеньскае набажэнства да найсвяцейшага сэрца Пана Езуса, якое будзе адбывацца ў нядзелю і ўрачыстасці пасля святой імшы ў 10 гадзін, а ў буднія дні пасля святой 1 чэрвеня, дзень дзіцяці. Запрашаем дзяцей у касцёл на благаслаўленне. Будзем дзякаваць за гэты навучальны і катэхетычны год. Запрашаем дзяцей, моладзь, бацькоў, настаўнікаў і выхавацеляў. Таксама ў наступную нядзелю ў нашай дыяцэзіі адзначаецца дзень бацькі. Молімся ў гэты дзень у інтэнцыі бацькаў сем'яў. Запрашаем усіх айцоў, мужчын, хлопцаў з нашай парафіі у пешую пілігрымку да